Добрый вечер, шановные глядачи. З вами Александр Кнырович и «Атмосфера». Заробак дактароў у Беларусі дасягнуў 10 тысяч рублёў. Илон Маск кепска спіць ад навінаў з Беларусі, а рэкламадаўцы адмаўляюцца падтрымліваць рублём лукашэнкаўскія тэлеканалы. Аднаму маленькаму сабачку, вы яго ведаеце, забаранілі наведваць хакейныя матчы, і ён не пабачыць пры справе новыя беларускія клюшкі. Затое МАЗ, наш гонар, выпусціў іннавацыйную імпартазамяшчальную прадукцыю. Я думаю, здзіўленыя, а я як здзіўлены. Прысядзьце і вазьміцеся за што-небудзь як наймацней. Мы гаворым пра беларускую эканоміку проста. Паехалі. Неспакойна цяпер на Тэхасшчыне. Трывожна. Менавіта там, у горадзе Остын, размешчаная штаб-кватэра кампаніі Tesla, лідара электрамабільнага рынку. Леташнія продажы крыху менш за 2 мільёны штук, выручку амаль 100 мільярдаў долараў і прыбытак без малага 15 мільярдаў. Рынкавая капіталізацыя $500 мільёна. Гэтая кампанія стварае больш паводле вартасці і каштуе даражэй, чым уся Рэспубліка Беларусь. І вось, увесь гэты дабрабыт, усё, фактычна скончыўся. Мабыць. Чаму? Бо на мінулым тыдні намеснік прэм'ер-міністра Беларусі Пётр Пархомчык заявіў, што ўжо ў верасні будуць прадэманстраваныя 5 даследных узораў беларускіх электрамабіляў. А там... Але зрабіў ён і маленькую агаворачку. Пра электрабатарэю. Яе, родную, айчынную, мусіць даць Нацыянальная акадэмія навук да верасня. Гэта Пархомчык, вядома, прыгожа прыдумаў. Сабраць з кітайскіх дэталяў аўтамабіль, што бензінавы, што электра, шмат розуму не трэба. Але сэрцам такога аўта ёсць менавіта батарэя. Яна бярэ 30% кошту. І вось, адказнасць за гэты ключавы элемент Пархомчык хвацка скінуў у бок Акадэміі навук. Малойца, відаць, абазнанага номенклатурнага байца. Ці створыць Гусакоў, кіраўнік Акадэміі навук, батарэю, здольную канкураваць на сусветным рынку? Я вам, дарагія маі, нагадаю, спачатку, ў канцы 2017-го, гэты ж Гусакоў паказаў публіцы нібыта беларускі электрамабіль, што адпавядаў узроўню развіцця тэхналогіяў прыблізна 1972 года. І ён заявіў, што ў 2018-м такіх будзе выпушчана аж на 2000 штук. Не атрымалася. Потым ён пару гадоў маўчаў, а летась ізноў заявіў, што беларускі электрамабіль з беларускай жа батарэі будзе прадстаўлены вось-вось, у снежні 23-го года і... А што? Нічога не здарылася. Ніхто нічога не пабачыў. Новы тэрмін – верасень. Відаць, пад дажынкі. Я не думаю, што ў верасні нешта зменіцца. Рынак такіх батарэяў цяпер кантралююць кампаніі з Кітаю і Паўднёвай Карэі. Такія распрацоўкі і вытворчасць, калі без імітацыі, патрабуюць мільярдных укладанняў. Грошы, якіх у Беларусі проста няма і не прадбачыцца. Увесь бюджэт беларускай навукі каля $400 мільёнаў за год. На ўсё. Таму і Гусакоў, і Пархомчык здольныя толькі на імітацыю, такую, як беларускі аўтамабіль «Белджы». У ім беларускага не больш за 30%. Аўтамабіль кітайскі і батарэя, калі яна з'явіцца, таксама будзе кітайская. Таму Илон Маск пакуль можа спаць спакойна. Заробак беларускіх дактароў дасягнуў 10 тысяч рублёў за месяц. Не верыце? Я таксама, але менавіта такія лічбы прывёў Лукашенко. Так проста і сказаў, цытата: «До 10 тысяч рублёў зарабляюць дактары. 8-10. Прэзідэнцкі заробак у найлепшых клініках». Ён там яшчэ шмат чаго нагаварыў. І пра тое, што ніякага дэфіцыта кадраў у нас няма. І пра тое, што ён не дазволіць беларусам жыць і плаціць падаткі за мяжою, а лячыцца тут. Абавязкова гэтае пытанне адрэгулюе. І вядома ж пра тое, што самі дактары ў нас узорныя сволачы, хочуць жыць як на захадзе, а працаваць як у нас. А вось тут я яго хачу падтрымаць. Жаданне добра жыць – гэта здрада радзіме. Не менш, клічце пракурораў. Хаця, з іншага боку, самое прызнанне Лукашэнкі, што на захадзе, атрымліваецца, жывуць лепш, чым Беларусі, крыху бянтэжыць. Як так? Няўжо? Давайте крыху падрабязней разбярэмся ў гэтым пытанні. Зірнем на заробкі дактароў у Беларусі і параўнаем іх з заробкамі іхных калегаў у Польшы.
Зробім гэта як звычайна у асноўным выпуску атмасферы на YouTube-канале Белсат News. А пакуль працягнем з навінамі. Да ўсяго ў нас стае. І дактароў, і медсестёр. Што вы мне тут гаворыце? Хто гэта сказаў? Самі здагадайся без мяне. Калі ж ўсё ж такі не верыць на словы, а проста зазірнуць у статыстыку, то выявіцца, што не стае нам сёння 6300 дактароў. І гэта каля 15%. Я думаю, вы гэта і без мяне ведаеце. І наступным разам, заходзячы ў паліклініку, звярніце ўвагу на абвестку «Патрабуецца». Там звычайна спіс з не менш як 10 пазіцыяў. Гэта значыць, патрабуецца ўсе. Але і гэта 15% толькі вершыня айсбергу. У рэальнасці фактычна кожны доктар працуе на 1,5-2 стаўкі і сваім здароўем закрывае дзіркі, што стварыла самая дзяржава. Рэальны дэфіцыт прыкметна большы. Ну а што ж у нас там з заробкамі? Якія ў нас ёсць дадзеныя? Заробак урача, паводле Лукашэнкі, 10 000 рублёў. Тут можна каментаваць толькі мацюкамі. Чаму? Ну, глядзіце, нават вельмі лаяльны міністр аховы здароўя сцвярджае, што летась сярэдні заробак доктара быў крыху меншы за 2800 рублёў. Гэта нацяжка, але ўсё ж бліжэйшая да праўды. У банку вакансію самы высокія прапанаваныя заробкі галоўны доктар у Берасці і анестэзіёлог у іншым рэгіёне да 4000 рублёў. Усё, гэта максімум. Большага няма. У сярэднім жа тыя самыя 2700. І увага! Поўная стаўка, доктар-стаматолог, Пінск, 650 рублёў. Я нават не ведаю, чаму ніхто не ідзе. Сярэдні жа заробак у ахове здароўя Беларусі з улікам медсестёр меншы за 1700 рублёў. Прыкметна ніжэйшы, чым у сярэднім па краіне. Давайте я раскрыюсь сакрэт, чаму з'язджаюць урачы. Зірнем на статыстыку заробкаў у польскай ахове здароўя. Спецыяльна для вас я адразу перавяду лічбы ў беларускія рублі. Прапаную набраць як мага болей паветра. Сярэдні заробак у польскай ахове здароўя у 23-м 8943 рублі. У 5 разоў вышэйшы, чым у Беларусі. Калі мы адкінем падаткі, у Беларусі і ў Польшы розніца будзе у 4 разы. Але і гэта яшчэ не ўсё. Якасная праца дасведчаных і абазнаных спецыялістаў вельмі добра аплачваецца. Гэта дадзеныя парталу medexpress.pl. Хірург-артапед 26 000 рублёў. Анестэзіолог 18 500, сасудзісты хірург 24 400, уролог 20 400 рублёў. Сямейны доктар 11 400, і гэта ў сярэднім. Гэта, вядома, брутта, можаце самастойна адняць прыблізна траціну падаткаў і параўнаць з сярэднебеларускімі заробкамі, ад якіх таксама трэба адняць 14%. Дадам яшчэ крыху фарбаў. У Польшы дзейнічае сістэма, пры якой мінімальны заробак дактароў вызначаецца асобна ад астатніх. Занадта ўжо гэта важнае і каштоўнае для краіны спецыялісты. І вось, з 1 ліпеня лічбы будуць такія. Доктар-спецыяліст не менш за 8500 рублёў. Медсестра 5500, доктар-стажыст 6300. Менавіта ў такім статусе, калі я ўсё правільна разумею, апынаюцца ў Польшы беларускія дактары, пакуль пацвярджаюць дыплом і мову. Паводле статыстыкі ў Польшы працуюць ужо больш за 1000 беларускіх дактароў. Я іх разумею. Я не разумею, чаму пакуль толькі 1000, бо штука не ў патрыятызме. Грошай у 4 разы больш, магчымасці росту шмат і ніхто не патрабуе быць адданым справе Туска або Качынскага. Палітыкі асобна, любоў да радзімы асобна. Ніхто не уроецца правяраць твой тэлефон. Што я тут яшчэ мушу сказаць? Я не магу і не хачу агітаваць за пераезд. Па-першае, кожны мусіць вызначыць сам, а па-другое, хто ж будзе беларусаў у Беларусі лячыць. Але калі вашыя дзеці думаюць паступаць у медычную ВНУ, то ў Польшы вышэйшая адукацыя бясплатная. У тым ліку і медычная, і ў тым ліку і для беларусаў. Але трэба, вядома, даказаць веданне мовы на ўзроўні C1. Вядома, дзіця ў далечыні ад дому гэта цяжка і будзе чагосьці каштаваць. Але сапраўды абыдзецца танней, чым паласканне ягоных глуздаў
всялякую чырвона-зялёную дрэнь. Ды размеркаванне ў Цюцькевіча за $300, гадоў гэтак на 5. Я прапаную проста падумаць пра гэта, калі вы адказныя бацькі. А пакуль вернемся да навінаў. Рынок сродкаў масавай інфармацыі Беларусі перажывае эпоху структурных зменаў. Дзяржаўныя СМІ актыўна смокчуць бюджэт. Дакладных лічбах не ведае ніхто, але памер праграмы інфармацыі і кнігадрукавання на 24 год складае 180 мільёнаў рублёў, і пра кнігі там вельмі няшмат. А вось з рэкламнымі грашыма зусім іншая сітуацыя. Так, паводле звестак Асацыяцыі рэкламных арганізацыяў, з 200 мільёнаў рублёў рэкламных бюджэтаў у 23 годзе на тэлебачанні прыйшлося толькі чацвёртая частка. На радыё 10-я. А хто ж у нас пераможца? Больш як палову, 110 мільёнаў, атрымалі інтэрнэт-рэсурсы. І гэта не Белта, не савецкая Беларусь і не Менская Праўда. Гэтую ж выснову пра смерць класічнага тэлебачання пацвярджае і цалкам дзяржаўнае сацыялагічнае пытанне. Там чорным па белым напісана, што дзяржаўнае тэлебачанне ёсць крыніцу інфармацыі толькі для 22% беларусаў. Да чаго гэта я? У Беларусі ёсць частка грамадзянаў 25-30% з савецка-расейскай ментальнасцю. Яны глядзяць тэлевізар і падтрымліваюць Лукашэнку. Але іх меншасць. І гэта відаць з лічбаў. 3/4 беларусаў нармальныя, сучасныя людзі. Лукашэнкаўскі тэлевізар і не ўключаюць. Ну і наша сталая рубрика «Качанова». Тут мяне сёння проста парвала на шматкі. Я не ведаў, каго абраць. Глядзіце самі. МАЗ освоіў выпуск іннавацыйнай імпартазамяшчальнай каўбасы. Адкруціце назад і пераглядзіце апошнія 5 секунд. Не, вам не падалося. МАЗ – каўбаса. Вось яна. Што ў ёй імпартазамяшчальнага? Ну як жа? Яна чамусьці называецца Мілану. Я разумею, што у вас шмат пытанняў, але прашу накіроўваць іх проста на завод. У мяне няма адказаў. Я не магу сябе ўявіць, навошта аўтазаводу свой уласны бренд каўбасы. І ў хакеі перамены. Міністэрства спорту на 30-м годзе развіцця хакею ў краіне задумалася, а чаго гэта мы клюшкі за мяжой купляем? Шайбы, значыць, Белшчына ўжо выпускае, лыжы ў телеханах пакуль не вельмі, не едуць, занадта дарагія. Цяпер вось тэрмінова спатрэбілася імпартазамясціць клюшкі. Я нагадаю, шмат гадоў таму міністр Мус Навумаў ужо спрабаваў прымусіць беларускіх зняволеных выпускаць хакейную амуніцыю. Тады зрабілі справаздачу і забыліся. І вось, новы прыступ. Але вядома, каралём рубрыкі галоўнай качанавай тыдня я мушу прызначыць самога Лукашэнку. Ён падпісаў закон аб адказным выходжанні з жывёлінамі і гэтым законам забараніў з'яўляцца жывёлінамі на аб'ектах культурнай інфраструктуры і ў фізкультурна-спартовых збудаваннях. Ну, скажам, у філармоніі ці оперы мы яго самога не часта бачылі. А вось як у яго не здрыгнулася рука выпісаць сабачку Умку забарону на наведванне хакею? Ці ён не збіраецца свой жа закон выконваць? Да ну, не можа такога быць. Такога ж ніколі не было, праўда ж? Андрэй Ягораў і Вольга Павук, спікер і віцэ-спікер Коордынацыйнай рады, правялі прэс-канферэнцыю. У ёй удзельнічаў Павел Лібер, які прадстаўляе «Голас» і «Новую Беларусь». Яны заявілі, што выбары ў Коордынацыйную раду 3-го склікання маюць адбыцца 25 траўня. Я збіраюся ў іх удзельнічаць, і я лічу такія выбары важным крокам, нават у сённяшніх умовах рэпрэсіяў і агульнай дэпалітызацыі. Чаму? Дэмакратыя ў Беларусі скончылася 30 гадоў таму. У нас проста даўным-даўно няма такога досведу, калі можна абраць свайго прадстаўніка, нешта яму даручыць і запатрабаваць выкананне. Калі не спадабалася, памяняць на іншага. Нават нашы дэмакратычныя паводле назвы структуры неяк вельмі хутка ператвараюцца ў закрытыя арганізацыі з нязменнымі лідарамі. З'яўляецца ў іх нешта, што няўлоўна нагадвае іх жа таталітарных супернікаў. Вірус нейкі, мусіць. Таму варта паспрабаваць дзеяць нейк інакш. Тым больш, што ў выпадку адносна паспяховага правядзення гэтых выбараў Коордынацыйная рада будзе адзіным прадстаўнічым органам беларускіх грамадзянаў, бо іншага проста няма. Карысным не будзе ці бессэнсоўным. Я не ведаю, залежыць ад тых людзей, якіх вы выбераце.
і ад таго, як запатрабуеце ад іх выконваць вашыя даручэнні. Ніякага іншага сэнсу існавання такой структуры і няма. Таму вось у гэтае бесшчасце, у гэтую эпоху недаверу давайце прынамсі паспрабуем. А калі не атрымаецца, пераробім і паспрабуем яшчэ раз. Да таго часу, пакуль не атрымаецца. Такая сёння атмасфера. З вами быў Александр Хмірович. Убачымся праз тыдзень.